Раніца. Брэсцкі дзяржаўны тэхнічны універсітэт. Этап цэнтралізаванага тэсціравання па біялогіі. Абітурыенты хвалююцца, трымаючы ў руках неабходны пакет дакументаў. На ўваходзе іх сустракаюць прадстаўнікі студэнцкіх атрадаў. Іх задача праверыць, усё ли неабходна ўзялі з сабой іх патэнцыяльныя калегі. Сярод удзельнікаў сервіснага атраду і Анастасія Кучко. 2 года назад просто подруги рассказывали, одногруппницы, мы все ходили, записывались. Тогда еще говорили, что нас, возможно, не возьмут, потому что первый курс, но нас взяли, мы были очень рады, это здорово. И в следующем году тоже собираюсь стоять здесь. А вось навучэнцы Брэсцкага політэхнічнага каледжа працуюць на будаўніцтве дома. Хлопцы азначаюць, вопыт карысны. Ну да, полезный. В жизни пригодится. В любом случае, нас учат мостовщиков. В дальнейшем это опыт пригодится нам на работе. У гэты працоўны семестр у вобласці ў складзе студэнцкіх атрадаў плануецца працаўладкаваць звыш 2600 студэнтаў на 118 прадпрыемствах рэгіёна. Але магчыма, што гэтая лічба павялічыцца. Таксама студэнты з Брэсцкай вобласці ў складзе валанцёрскіх атрадаў прымаюць удзел у других еўрапейскіх гульнях. Очень приятно, что наши отряды трудятся в этом году и на атомной электростанции. И, конечно же, приятно то, что в этом году уже был открыт объект «Молодежная стройка», здание автовокзала, в котором в прошлом году наши ребята тоже принимали участие и трудились, строительные отряды. В этом году у нас тоже объявлена молодежная стройка, это Косовский замок. Отряды приступят в июле месяце. Сёлета прадстаўнікі Брэсцкай вобласці не адправіліся на працу за мяжу, але гэтыя напрамкі прапрацоўваюцца на год наступны. У прыватнасці адправіць студэнцкія атрады ў Молдову и Россию. Ребята не только зарабатывают свои первые деньги, но и проводят время с пользой. Помимо работы студенческих отрядов огромное внимание уделяется идеологической составляющей, чтобы ребята не только хорошо трудились, но и хорошо проводили время с пользой. То есть каждому отряду мы присваиваем имя Героя Советского Союза. Для того, каб стаць удзельнікам атраду, неабходна прыйсці ў штаб працоўных спраў тэрытарыяльнага камітэта БРСМ і напісаць заяўку. У Саюзе моладзі абяцаюць, работы хопіць усім жадаючым. Евгения Мороз, Тыгран Акопян, телерадиокомпания «Брест».